Кукусики усіх вітаю. Завтра стрим будзе. Я не планую стрымы ніколі. Я не стрымлер. Ось. Я просто вырашыў пачытаць працяг чемодана не адзін, скажем так. Ось, і стрымлю я тады, калі хачу. Зараз я тут падрыхтую ўсё сябе. Вось. Прыкладна паўгадзінкі. Всё, пачынаем. Алёна Беланожка, Зорка Ракхі-Гархі. Так завецца наступная аповесць. Па сутнасці, гэта працяг першай аповесці «Чемодан з кракадзілавай скуры». Ремарка, не ремарка, а папярэджванне, так скажем, ад аўтаркі. Любые супадзенні з рэальнымі падзеямі і персонажамі выпадковыя. Было. Я неправильно, Ірына, я неправильно дату указаў. Не. Гэта даруйце мне. Всё, я пачынаю. Аліна сядзела ў сваім любімым чырвоным дырэктарскім крэсле і далучалася да багатай культурна-міфалагічнай спадчыны жыхароў паўвострава Індастан. Можа, крышачку пабліжэй. На стале па правы бок ад Аліны узвышаўся груд пакамечаных папяровых сурветак, па левы стаяла адкрытая бутэлечка з настойкай глогу. Знаёмства з культурай Індыі суправаджалася горкімі слязьмі, якія час ад часу пераходзілі ў неўтаймаваныя рыданні. Чамусьці. На экране вялікага тэлевізора, злучанага з ноутбукам пры дапамозе кабеля, ішла 225-я серыя свежай экранізацыі славутага эпаса Махабхарата. 30 серый назад дынастыі Каўраваў і Пандаваў сышліся ў вялікай бітве пры Курукшэтры. Божа ты мой, я ж тут сабе язык зламаю. Я глядзела Ягоравы стрым з табою. Дзякуй. Ці было там што цікавае? Зараз, нарэшце, у бітвы настаў пераломны момант. Шыкхандзіні, дачка цара Драўпады, у мінулым жыцці прынцэса Ампа, што была пакрыўджана магутным Бхішмай, дзякуючы сваім вялікім аскезам, атрымала права на адзін дзень зрабіцца мужчынам і выйсці на поле бою. Калі сонца дакранулася чырвоным бокам да лініі далягляду, Шыкхандзіні, параненая, але не зломленая, выканала абяцанне, дадзенае ў мінулым жыцці, стаць прычынай смерці свайго крыўдзіцеля. Яна запусціла ў Бхішму вырашальную стралу. Высакародны Бхішма прыняў пакаранне і не супраціўляўся. Я спадзяюся, гэтыя імёны ці прозвішчы будуць не на працягу ўсёй аповесці, а толькі на пачатку. Бо я сабе зламаю рот. Следам за Шыкхандзіні, абліваючыся слязьмі, свае лукі паднялі унукі Бхішмы, якія паволі кармы змагаліся супраць яго. Яны нацягвалі цяцівы і стралялі, не гледзячы, куды цэляць, але чароўныя стрэлі патраплялі Бхішме роўна ў грудзі і часткова ў плечы. Нарэшце Бхішма, сын Гангі, увесь утыканы стрэламі, як дзікабраз, іголкамі, з салодкай усмешкай вызвалення упаў на акрываўлены пясок. Але яшчэ ў маладосці ён атрымаў благаславенне самастойна выбраць дзень сваёй смерці. Таму паміраць ад ран яму належала, судзячы па ўсім, яшчэ 40 серый. Між тым, у акцёра паціху адклейвалася барада. Было заўважна, што грымёры, як і ўсе ўдзельнікі здымачнай групы, перажывалі вялікі стрэс ад такіх крывавых падзей. Аліна добра падрыхтавалася да прагляду серыялу, спампавала ўсе серыі, запаслася цукеркамі, сурветкамі і глогам, але калі персанажы адзін за адным пачалі паміраць у жудасных пакутах, запасы растаялі, як мокры снег. Так, што тут? Ой, нешта вы тут панапісвалі. Мяне там усе чакалі, такой 10-й сон глядзела. Ну так. Шкада, што калі ты дуже новы фетіш, магу прапанаваць плечыкі. Граніка вельмі рэдка трывае да паўночы. Я не буду паказваць плечыкі.
Ты навошта вам мужчынскія плешкі? Жаночыя мне больш падабаюцца. Так. Калі серыя скончылася, Аліна высмаркалася, націснула кнопачку на апараце ўнутранай сувязі і ўсхліпнула. Наташа! Вадзічкі, Аліна Мікалаевна, клапатліва спыталася сакратарка. Ага. І сурвэтак яшчэ. Бягу, Аліна Мікалаевна. Толькі дзверы адчыніце мне. Аліна накіравала пульт на дзверы. Аўтаматычны замок шчоўкнуў, і дзверы адкрыліся. Наташа, трымаючы паднос, увайшла ў кабінет сваёй начальніцы. Перад ёй паўстала душашчыпальная карціна. Заплаканая Аліна сядзела ў крэсле, падабраўшы пад сябе ножкі, і размазвала маленькімі далонькамі слёзы па пунцовым твары. Наташа сумна пакачала галавою. Яна паставіла на стол графін з вадою, акуратна дастала з пачака свежую сурвэтку, выцерла Аліне нос і прашаптала: «Та Мікіта Олегович у прыёмнай чакае ўжо 6 гадзіну». «А чаго ён не ўваходзіць?» Здзівілася Аліна і шмыргнула носам. «Ну так вы ж закрыліся знутры», — адказала Наташа ды працягнула начальніца яшчэ адну сурвэтку. «А тэлефон на што?» — спыталася Аліна. «Мы спрабавалі, але вы не адказвалі». Аліна прытуліла да сэрца пульт ад тэлевізара і пачала шукаць мабілку. На стале няма, і ў стале няма, і пад сталом няма. Дырэктарка апусцілася на падлогу і папаўзла па ёй, раз-пораз зазіраючы пад пухнаты дыван. «Наташа, паглядзі ў шафе». Наташа адкрыла шафу, але мабілкі не было і там. Тады Наташа на ўсякі выпадак зазірнула ў сметніцу і радасна закрычала: «Знайшла, Алінашка Мікалаевна!» Аліна падпаўзла бліжэй, выцягнула тэлефон і паглядзела на дысплей. «Ого, нічога сабе, 30 прапушчаных званкоў. Як вы яшчэ ў акно не ўлезлі?» «Трэці паверх. Небяспечна», — адказала Наташа. У іх з Мікітам была ідэя выклікаць МНС або рамонтную брыгаду з лябёдкаю, але яны вырашылі пачакаць, у надзеі, што ўсё вырашыцца шчасліва і Аліну ўсё-такі упусціць іх у кабінет. «Ясна. Закажы нам піцу, будь ласкавая». «Мікіта, ну што там ты топчешся? Давай уваходь», — крикнула Аліна і развярнула шакаладную цукерочку. «Тут такое адбываецца. Я зараз табе хутенька, у 2 словах». Ірына піша: «Мне з Ягор топлес. Ён казу вадзіў на стрыме». Што гэта за тайны такія? Тайны шифр вадзіць казу на стрыме. Што гэта па-вашаму азначае? Ускудлачаны Мікіта ў 3 скокі, як малады гепард, падляцеў да Аліны, выхапіў пульт і некалькі разоў пстрыкнуў пальцамі перад яе вачамі. «Так, фокусируемся. Рефлексы, як быццам бы у норме. Отдай пульт!» — крикнула Аліна, але Мікіта падбег да акна і выкінуў пульт на вуліцу. «Ты што робіш?» — абурылася Аліна. Яна падпаўзла да Мікіты і кусанула яго за галёнку. «А ну кыш!» — крикнуў Мікіта. «А то я сам цябе зараз кусну. Ты сядзіш тут уже цэлы тыдзень і харчуешся толькі піцай. Табе трэба свежае паветра, здаровы сон, і каб ты ведала, у Наташы накапіўся 1 000 000 папер, якія ты павінна падпісаць». «Не хачу нічога падпісваць, я хачу Сары і Нагуа!» — заенчыла Аліна. Яна папаўзла назад са свайго крэсла, але Мікіта прадугледзеў гэткі хітры манёўр і схапіў яе за нагу. «Усе хочуць Нагуа, і я хачу. І дзеля таго многія б згадзіліся падпісаць гэтыя паперы, але, на жаль, наша дырэктарка — ты, і пакуль ты іх не падпішаш, нікуды не паедзеш. Калектыў цябе не адпускае. У нашым прадзюсарскім цэнтры ўся праца спынілася. У нас нават плану на наступны месяц няма». «Як жа няма?» — здзівілася Аліна. «Мы паедзем у Балівуд здымаць індыйскае кіно». «Якое кіно?» — жахнуўся Мікіта. «Індыйскае!» — крикнула Эліна. «Наташа, пішы загад. Галоўным рэжысёрам стужкі назначыць Мікіту Олеговича». «Лепш забі мяне!» — крикнуў у адказ Мікіта. «Каб цэнтр застаўся без рэжысёра? А хто нам будзе грошы зарабляць? Кліпы, рэклама, карпаратывы. Я ці хто будзе гэта ўсё? Пусці мяне!» — брыкнулася Аліна. «Падпішы паперы!» — загадаў Мікіта і адпусціў яе нагу. Аліна цяжка, гаротна ўздыхнула.
А я ж яшчэ падумала, трэба зрабіць сабе факсіміля. І чаго дурніца не замовіла? Справіліся б і без мяне. Ну, ладно. Давайте сюды свае паперы. А можна я замест подпісу намалюю лотасік? Піў алкаголь, а ты яго развела на топлес? Не, таксама сны глядзі. Эх, усё самае цікавае ты пропускаеш. А я ж яшчэ падумала, трэба стоп, гэта я чытаў. Далей. А можна я замест подпісу намалюю лотасік? Аліна кокетливо стрельнула вачами, выняла з кішэні бутэлачку глогу, адкрыла яе зубамі і зрабіла вялікі глыток. Не можна, завапіў Мікіта ды адабраў у Аліны глог. Наташа, хутчэй нясі дакументы, здаецца, мы яе губляем. Наташа кулей вылетела ў прыёмную, схапіла цяжкі стос папер, забегла назад і з шумам пляснула паперы на падлогу перад Алінай. Аліна сумна паглядзела на дакументы. Наташа працокала абцасамі ў прыёмную і вярнулася з ахапкам перыядычных выданняў. Прэса, гучна абвясціла яна. Газеты «Ранішняя праўда», «Палуднёвыя навіны», «Вячэрні экспрэс», агіт-лісток «Савецкая спадчына», боже ты мой, «Савецкая спадчына», інфармацыйны бюлетень «Час капіталізму», штотыднёвікі «Зямля», «Наша зямля», «Новая зямля», «Зямля і неба», даведнік «Жанчына-патрыётка», часопісы «Шыем разам», «Садавод і гароднік», «Паляванне і мясанарыхтоўка». Мікіта схапіўся за галаву. Ты ўсё гэта чытаеш? Не, адказала Аліна. Я проста падтрымліваю айчынных выдаўцоў. Карэспандэнцыя, пракрычала з прыёмнай Наташа і укаціла ў кабінет сервіравальны столік, засыпаны канвертамі розных памераў і колераў. Божачкі, што гэта? Лісты шчасця? Аліна схапіла з груду выпадковы ліст, ускрыла яго і прачытала. Шаноўная, хай будзе проста. Шаноўная я, маем гонар запрасіць вас на вялікі калядны баль, які пройдзе ў новым замку горада Гродна. Падчас балю адбудзецца урачыстае адкрыццё выставы «Спадчына Вітаўта». Ну не, няма ў мяне настрою баляваць. Аліна кінула запрашэнне назад на столік. Наташа села на падлогу побач з дырэктаркай і прашаптала. Ёсць яшчэ ліст. Строга канфідэнцыяльна, з рук у рукі. Ад каго? З цікаўнасцю спытала Аліна. Можа, ад тайнага прыхільніка? Я б хацеў паглядзець на гэтага вар'ята, хмыкнуў Мікіта. Наташа дастала з кішэні і павярцела. У руках абсалютна белы, наглуха запячатаны канверт. Ніякіх пазнак, сказала яна. Прынёс мужчына з такімі акулярамі і на адно вока. Назваўся Йозаф. Манокль. Акуляры на адно вока, Наташа, гэта манокль, сказала дырэктарка. Давай гэта сюды хутчэй. Аліна выхапіла канверт, ускрыла яго зубамі, прабеглася вачамі па тэксце і потым імгненна падскочыла з падлогі. Наташа, каву, двайную і без цукру, і таблетку кафеіну. Жыва, Мікіта, дай маё паліто, там, у шафе. Аліна забегала па кабінеце, шукаючы боцікі і сумку. О, заварушылася, матахары. Ты куды гэта сабралася? Пацікавіўся Мікіта, працягнуўшыся бруцы паліто і парасон. У рэстаран? Нармальна пад'есці? Сядлаць майго буцефала. Аліна абматала шыю шалікам. У мяне маецца неадкладная справа. Мікіта стаў упоперак дзвярэй і раскінуў рукі ў бакі, як аэраплан. Я цябе не пушчу. Хопіць паказваць мне гаруду. Ты зусім на яго не падобны. Прапусці, загадала Аліна. Не пушчу. Тады я закрыю цябе ў кабінеце і ўключу Махабхарату, прыгразіла сяброўка. Добра. Мікіта пусціў рукі і кінуўся наўздагон за Аліну, якая на бягу запівала таблетку кавай. Я за табой паеду. Як сабе хочаш, толькі каб не енчыў, а то я высаджу проста на дарозе, крыкнула Аліна, збягаючы ўніз па лесвіцы. Мне на працу о 5:00, быць на працоўным месцы. Ой, божачкі. Хаця, чаго я здзіўляюся? Я ўвогуле па начох працаваў раней калісьці. У Ягора усе страмы ёсць у запісу. Гэта добра. Так, зараз працягну.
Працягну. Яшчэ хвілінак 10. Калі Аліна потрапіла на вуліцу і ўбачыла, што тратуары, дахі будынкаў і галінкі дрэў прыцірушыла снегам, яна вохнула ад здзіўлення. Ай-яй, зіма прыйшла. Дык гэта снежы на двары, сказаў Мікіта і пачасаў патыліцу. А чаго ж вы мне не сказалі? Не паспелі. Вось так усё жыццё пройдзе, і ніхто не паспее папярэдзіць, што яно прайшло. Будуць толькі сядзець пад дзвярамі і чакаць на аўдыенцыю. Стоп, Аліна азірнулася. А дзе мой аўтамабіль? Я дагнаў Буцефала ў падземную паркоўку, каб ён не ржавеў пад дажджом. Тут недалёка, пойдзем, сказаў Мікіта. Ты ўжо і маёй маёмасцю распараджаешся. Хутка вось так вярнуся дадому, а там ты ў ванне валяешся, і на батарэі твае панчохі сушацца. А калі б і так, што за беда? Ты ўсё роўна дома не жывеш, адказаў Мікіта. Аліна замахнулася на яго парасонам і з усіх ног прыпусціла далей. Яна ўбегла ў падземны паркінг і адразу ж кінулася да свайго жалезнага сябра. Вітаначкі, міленькі, саладзенькі. Ось, каб мяне так на стырмах віталі. Павіталася Аліна з аўтамабілем. Перад тым, як патрапіць у паркінг, ён цэлыя суткі правёў на паркоўцы каля прадзюсарскага цэнтра. Некалькі птушак паставілі на ім пячаткі розных калібраў, а чыясьці невядомая рука намалявала на заднім шкле сумны смайлік і падпісала «Памый мяне». Мікіта закаціў вочы. Ты размаўляеш з машынай. Ну і што? Нас з маім Буцефалам многае звязвае. Іншым разам мне здаецца, што ў нас з ім нават больш агульным Боже ты мой, секунду. Евген, вітаю. Па начах лягчэй працаваць. Мне лягчэй было працаваць 10 да 3 да 4 да гадзіны раніцы. Да 3, напэўна. Потым дзіка пачынала рубіць. Потым ужо трэба каву, нейкія фізічныя практыкаванні. Лягчэй за ўсё не працаваць. Ну, каб за гэта яшчэ грошы плацілі, то, напэўна, я быў бы такім ударнікам. Не працы. Ну і што? Нас з маім Буцефалам многае звязвае. Іншым разам мне здаецца, што ў нас з ім нават больш агульных успамінаў, чым у нас з табою. А я, заўваж, ведаю цябе ад самага нараджэння. Аліна села за руль і звыкла завяла мотор. «Паехалі», — сказала яна Мікіту, але той не спяшаўся садзіцца ў машыну, таптаўся на месцы, як стрыножаны конь, і паглядаў па баках з надзеяй, што, можа быць, зараз з'явіцца добрая фея або, на скрайні выпадак, міліцыянер, які арыштуе Аліну і вызваліць яго ад неабходнасці ехаць невядома куды. «Ну што ты мнеся, як маладуха?» — Аліна пасігналіла. «Эх, пракачу, з ветрыкам!» «Ведаеш, не дужа мне і хочацца», — прызнаўся Мікіта. «Паездкі з табою закончваюцца вельмі непрадказальна. Не хочаш, як хочаш, пойду адна». Аліна накінула рэмень бяспекі. Мікіта некалькі разоў ударыў нагой па коле, вылаяўся і сеў побач з Алінай. «Не адпушчу цябе адну, а то цябе чэрці завядуць так далёка, што, баюся, не вернешся». «Вось і добра. Дарэчы, там, куды мы едзем, табе дужа спадабаецца. Ты любіш розныя зврочныя загадкавыя месцы», — сказала Аліна і ўставіла ў аўдыёсістэму флешку з індыйскімі залатымі хітамі. Буцефал спачатку шпарка бег па шырокай трасе, пасля спрытна каціўся па гравійцы, затым павольна поўз па вясковай дарозе, а пасля пачаў асцярожна красціся праз лес па просецы. Аўтамабіль з усіх бакоў абступалі высокія ёлкі ў снежных футрах. Пейзаж быў, як на навагодніх паштоўках, проста казачны. Але Мікіта не атрымліваў асалоду ад падарожжа. Усю дарогу ён вельмі пакутаваў. Па-першае, з-за таго, што не ведаў, куды яго вязуць. Па-другое, з-за музыкі, якая гучала ў салоне. Тэмбр індыйскіх спевакоў і спявачак, блізкі да ультрагуку, выводзіў яго з сябе. Але Аліна паводзіла сябе гэтак, нібыта яе продкамі былі або карэнныя індыйцы, або кажаны. Яна кайфавала. У мяне ўсе смена фізічнае практыкаванне. Ну так. Песня з кінастужкі «Танцуй, танцуй» гучала ўжо 8 раз запар. Стоп, ці запар? Я ўвесь час забываюся націск. Я зараз пагляджу.
Запар. Так. Песня з кінастужкі «Танцуй, танцуй» гучала ўжо 8 раз запар. Эліна прытанцоўвала ў крэсле, патупвала нагамі па педалях і пішчэла: «Калі маё сэрца ў самоце, на вуснах з'яўляецца гэтая песня! Зу-зу-зубі-зубі-зубі». Так напісана, калі што, я не прыдумваю. Вось, Мікіта, калі Modern Talking напісалі гэты сярэдненькі шлягерчык, яны нават і не думалі, як клёва ён будзе гучаць на хіндзі. Скажы, а? Радасна спыталася Аліна. Калі гэта ўсё пачнецца ў 9 раз, я дабравольна скокну з аўтамабіля, падумаў Мікіта, але тут, як выратавальны фарпост, з-за ёлак паказалася высокая каменная агароджа з ажурнымі каванымі варотамі. Мікіта з цікаўнасцю сунуў нос у акно, разглядаючы суровы архітэктурны элемент, і пачаў ладзіць здагадкі, хто хаваецца за сцяною. «Ты вязеш мяне ў логава бандзюкоў?» – спытаўся ён. «Не», – паматала галавой Аліна. «А што там за гэткім хісткім плоцікам? Шпіталь ветэранаў?» «Не». «Засакрэчаны лядовы палац? Віп-могілкі?» «Не, ну шо ты? Дамок егера? Зараз сам усё убачыш». Аліна пад'ехала бліжэй, прыпаркавала буцефала пад прыгожай махнатай елачкай крыху воддаль ад варотаў і нарэшце выключыла музыку. Мікіта з асалодай пацягнуўся. «Прыехалі, дружа, выходзь», – сказала Аліна. Мікіта выйшаў з аўто і ўбачыў за варотамі замурочны каменны дом з шэрымі сценамі, цёмнымі гатычнымі вокнамі і 2 маленькімі вежамі. У адным акне гарэла святло. «Ого, нічога сабе! Зусім як сярэднявечны замак, толькі рва з вадою не хапае», – з захапленнем сказаў Мікіта. «Ёсць і роў», – абрадавала сябра Аліна. Яна падышла да варотаў і націснула на кнопку званка. Забрахалі сабакі. Ротвейлеры, 3 штукі, злыя, як чэрці, хуткія, як ракеты. «Добра, што зараз на ланцугах», – сказала Аліна. Вароты адчыніліся. Аліна з Мікітам рушылі ў напрамку дома. Яны прайшлі па сцяжынцы паміж прыцярушаных снегам хмызоў, позніх хрызантэм, прыгожых ліхтароў. Але праз хвіліну на шляху сяброў і праўда паўстала вадзяная перашкода. Дастаткова шырокая дзеля таго, каб звычайны чалавек, не супергерой і не алімпійскі чэмпіён па скоках у даўжыню, не змог яе пераадолець. «Ух ты, а кракадзілы тут ёсць?» – спытаўся Мікіта. «Летам», – адказала Аліна, – «зімою няма. Прастуджаюцца, кашляюць, іх трымаюць у крытым басейне з падагрэвам». «Хацеў бы я стаць тутэйшым кракадзілам. Усе ўмовы для жыцця», – сумна сказаў Мікіта. «Не з кожнага кракадзіла атрымліваецца добры ахоўнік», – заўважыла сяброўка. З процілеглага берага да ног сяброў апусціўся драўляны мосцік. Аліна і Мікіта прайшлі па мосціку і падняліся на высокі ганак асабняка. Там іх сустрэў немалады лысаваты мужчына з маноклем на левым воку і невялікай бародкай. На шыі мужчыны вісеў залаты медальён на тонкім ланцужку. «Хто гэта?» – насцярожна спытаўся ён, убачыўшы Мікіту. «Усё ў парадку, Йозаф, гэта мой чалавек», – адказала Аліна. «Праходзьце», – запрасіў Йозаф гасцей. Сябры ўвайшлі ў дом, распрануліся ў фае і накіраваліся ў гасціную следам за гаспадаром. «Тутэйшы, вітаю. А мы тут толькі што тутэйшых кракадзілаў абмяркоўвалі. І ты тут як тут». У гасцінай мелася ўсё, што павінна быць у правільным памяшканні такога прызначэння. Мяккая канапа, крэслы, столік для часопісаў, таршэр з кутасікамі, я не ведаю, што гэта, персідскі дыван на падлозе, выбітныя узоры класічнага жывапісу на сценах і вялікі камін. Сапраўдны, а не яго электрычная сублімацыя. Не забаніся, што за тутэйшыя кракадзілы. Так вось, потым прагледзеш, зразумееш. Проста кракадзілы тут, якія тутэйшыя. Мікіта азіраўся з захапленнем, разглядаючы карціны. «Прыгожая ў вас хацінка», – нарэшце сказаў ён. «Напэўна, дужа дорага абышлася?» «Не без ахвяр», – сказаў Йозаф. «Ахвяр?» «Малады чалавек, вялікія грошы не даюцца ў рукі проста так. Даводзіцца нечым ахвяраваць. Сябрамі, каханнем,
здароўем, вольным часам. Маштаб ахвяры залежыць ад таго, ці вялікія ў вас апетыты. Нічоге ў вас апетыты, спадар Йозаф. Я б столькі не праглынуў. Чым жа вы займаецеся? Падумаў Мікіта, а ўслых сказаў: вельмі прыемны інтэр'ер, англійскі, сур'ёзны, аснавальны. О, так, сказаў Йозаф. Уся мэбля антыкварная. І нават гадзіннік, вось гэта напольны з зязюляй і боем, прыехаў да мяне з Лондона. З гадзінніка высунулася механічная зязюля, важна, па-англійску кугукнула і з пачуццём уласнага гонару скрылася ўнутры. Гадзіннік прабіў 5 разоў. А што рабіць? Уздыхнуў Йозаф. Жывём толькі адзін раз. Няўжо не маем права пажыць добра? А ёй, жалезнай крычалцы, усё роўна для каго кукаваць. Дык хай кукуе для мяне, я не супраць. Мікіта прысеў на канапу каля каміну і працягнуў рукі да агню. Аліна падышла да Йозафа. Йозаф Саламонович. Яшчэ б. Якое ж тут яшчэ імя па бацьку-то? Крыўда на ўсё жыццё. Зараз на кожным стрыме будзе пісаць, што яго не забаню. Так буду. Ой. Я не буду каментаваць. Йозаф Саламонович, сказала яна, мяркую, вы б не сталі мне ліставаць, калі б справа не была вельмі сур'ёзнай. Дарэчы, вельмі цудоўнае дзеяслоў ліставаць. Таму я адразу прыляцела да вас, як толькі ў мяне з'явілася акенца ў маім шчыльным графіку. Распавядайце. Гаспадар дома не спяшаўся. Ён моўчкі прайшоўся каля вокнаў, закрыў цяжкія партьеры, а толькі пасля пачаў гаварыць. Йозаф гаварыў узрушана, але вельмі ціха, раз-пораз пераходзячы на шэпт і азіраючыся на дзверы. Аліначка, у мяне для вас неверагодныя навіны. Я дасканальна вывучыў усе 5 камянёў. Вельмі цікава атрымалася. 4 з 5 зусім не камяні, а кавалкі каляровага шкла. Каштуюць не болей, чым падвескі на тэатральнай люстры. Я іх вам адправіў кур'ерам. Але ж 5? Йозаф дастаў з медальёна на грудзях маленькі ключык. Пауза неправільная. Йозаф дастаў з медальёна на грудзях маленькі ключык і адкрыў ім патаемныя дзверкі ў століку. Адтуль са схованкі ён выняў вялікі ружовы дыямент. Камень заціхацеў, рассыпаючы па мэблі і сценах асляпляльныя вясёлкавыя прамяні. Мікіта адкрыў рот ад здзіўлення і на некаторы час забыўся, як дыхаць. Йозаф з захапленнем паглядзеў на самацвет і працягнуў. Гэта проста шэдэўр. Дыямент вышэйшай якасці і фенаменальнай чысціні. Да таго ж ён проста велізарны. 394 караты. Ружовых дыяментаў такіх памераў няма ва ўсім свеце. Сапраўдны высакародны кшатрый. Як вы сказалі? Перапытала Аліна, для якой усе камяні падраздзяляліся на з якіх будуюць і якія носяць на сабе. Сама ж яна ўпрыгожвання не насіла і ў самацветах не разбіралася. Кшатрый, паўтарыў Йозаф. Індыйскія майстры лічаць, што ўсе дыяменты падзяляюцца па варнах, зусім як людзі па кастах. Празрыстыя камяні без колеру брахманы, чырванаватыя кшатры, жоўтыя або з зеленцою вайш'і, а цёмныя або шэрыя шудры. Чырвоныя, жоўтыя, шэрыя, займальна. Думаеце, гэты каменчык мае індыйскі след? Спыталася Аліна і, прыжмурыўшыся, зірнула на дыямент. Маю усе нагоды так лічыць, заверыў Йозаф. Дыямент ззяў, нагадваючы вялікую ружовую зорку. Аліна крыху палюбавалася на самацвет і сказала: не ведала, што ў Індыі ёсць месцараджэнне дыяментаў. О, што вы, Аліначка, усклікнуў Йозаф. Самыя першыя дыяменты былі знойдзены ў Індыі і ўжо адтуль прыйшлі ў Еўропу разам з Александрам Македонскім. Амаль да пачатку мінулага стагоддзя Індыя заставалася адзінай краінай у свеце, дзе здабываліся дыяменты. Адзінае, што мяне бянтэжыць, гэта якасць агранкі. Божачкі, а што з агранкаю не так? Узяўся за сэрца Мікіта. Нечакана для сябе ён пачаў шчыра перажываць за лёс дыямента. Малады чарлавек.
Малады чарлавек. Отгадайте, кто таки чарлавек? Ай. Чарлавек — это чалавек, які п'е чарніла. Малады чалавек. Йозаф нервова паправіў монокль. За гранку ўсё добра, але незразумела. Яна ідэальная. Ні ў копях галконды, ні на сучасных прадпрыемствах дасягнуць такой якасці майстры не могуць. Прычым, маю заўважыць, агранка зроблена дужа цікава. Так, што святло праламляецца вельмі спецыфічным вобразам і пры асаблівых абставінах збіраецца ў адзін прамень. Йозаф дастаў з кармана ліхтарык, уключыў яго і накіраваў на камень. Дыямент перастаў зіхацець. Камень ці камень? Я ж не магу, я ж не супакоюся. Камень. Йозаф дастаў з кармана ліхтарык, уключыў яго і накіраваў на камень. Дыямент перастаў зіхацець. Нібыта зорка згасла. Святло ліхтарыка прайшло праз камень і сабралася ў адзін, белы і густы, як малако, прамень. Йозаф накіраваў прамень на сцяну, і на ёй успыхнула яркая белая кропка. «О, падобна на лазер!» – захапіўся Мікіта. «Шчыра кажучы, – прашаптаў Йозаф, – я ніколі не бачыў, каб камень апрацоўвалі такім чынам. І нават не магу ўявіць, для чаго гэта патрэбна». «Дзякуй за кансультацыю. Гэта было вельмі пазнавальна, але нам трэба ісці», – сказала Аліна і працягнула руку да камня. Але Йозаф схаваў дыямент у далоні. «І вы проста сыдзеце?» – з вялікім здзіўленнем спытаўся ён. «Так», – адказала Аліна. «Мы з вамі ўжо разлічыліся, калі мяне не падводзіць памяць. Так, але вы не разумееце. Кшатры – гэта рэдкі тавар. На 100 тысяч усіх здабытых дыяментаў толькі адзін мае ружовы колер, а камень такога памеру і якасці – сапраўдны шэдэўр. Я знайду пакупніка, які дасць за яго велізарныя грошы». «Дзякуй, Йозаф, але не трэба. Раз ужо мне пашчасціла завалодаць такой рэдкай каштоўнасцю, мяняць яе на паперкі я не буду». «Давайце камень сюды», – сказала Аліна, і на гэты раз яе словы прагучалі бескампрамісна. «Але з такімі грашмі вы зможаце сабе дазволіць усё на свеце», – усклікнуў Йозаф. «Мяне не хопіць фантазіі, каб прыдумаць, куды столькі патраціць». Аліна пашчоўкала пальчыкамі. Йозаф неахвотна паклаў дыямент ёй на далонь. «Так лепш», – сказала Аліна і схавала камень у кішэню. «Хай гэты кшатры ляжыць у мяне на стале і радуе вока. Мікіта, нам трэба ісці». Фух. Я думаю, што хопіць на сёння. Я думаю, што мы пазней даведаемся, чаму Аліна атрымала просто так, мне здаецца, ці за нешта. Ну, конечно, не просто так, але за што яна атрымала камень кшатры. Вось, ну гэта на наступных чытаннях. О, 10 староначак. Усё як трэба. Дзякуй, хто далучыўся. Чалавек-чарвяк. Не, гэта чалавек, які любіць чарніла. Які любіць. Всё. Я скончваю на сёння. Вам бабранач, дабранач, салодкіх сноў. Дзякуй за прысутнасць. І да наступных сустрэч. Парам-пам-пам.